календары нядзеля, гэта значыць у эфіры тэлеканала Віцебск выніковая праграма 7 дзён. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. У бліжэйшую гадзіну падводзім інфармацыйныя вынікі тыдня. І зараз коротка пра самае галоўнае. Депутаты гарадскога савета прынялі бюджэт на 2015 год. Расходы аптымізаваныя, прыярытэт сацыяльнай сферы. На яе накіруюць 65% сродкаў. Віцебскі абласны дыягнастычны цэнтр адкрыў аддзяленне медыцынскай рэабілітацыі. Яно разлічана на пацыентаў з неўралагічнымі захворваннямі і размясцілася на базе адпачынку Крупеніна. Стары магазин на новы лад. Гандлёвы цэнтр адкрытага акцыянернага таварыства «Веста» з'явіўся ў мікрараёне Цірасполь. Невялікі магазин пасля рэканструкцыі пераўтварыўся ў сапраўдны супермаркет. Галоўная ёлка вобласці сабрала каля 1000 дзяцей. Усе яны атрымалі віншаванне ад губернатара і паглядзелі інтэрактыўны навагодні мюзікл. Рэзідэнцыя Дзеда Мароза цяпер ёсць і пад Віцебскам. Святочныя прадстаўленні з казачнымі персанажамі штодзень ладзяцца для юных наведвальнікаў. Депутаты Віцебскага абласнога савета зацвердзілі Мікалая Шарснёва на пасаду старшыні абласнога выканаўчага камітэта. Гэтае пытанне было першым на парадку дня пазачарговай 8-й сесіі аблсавета. Актыву паўночнага рэгіёну Мікалая Шарснёва прадставіў нованазначаны кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Александр Косінец. Народныя абраннікі аднагалосна выказаліся ў падтрымку новага старшыні аблвыканкама. Нужно детально вникнуть в те направления, которые основные, прежде всего, промышленность, сельское хозяйство, здравоохранение, строительство. Услышать проблемные вопросы, негативные тенденции, вместе отработать выводы, дабы исправить и улучшить ситуацию. Очень хотелось бы поблагодарить Александра Николаевича Косинца за все то хорошее и доброе, что сделано в области. Огромное спасибо, Александр Николаевич. Это моя личная оценка, прежде всего, как земляка, как человека в неплохой мере знающего Витебскую область. Город Витебск преобразился, это красавец город, районные центры, поселки. Я, конечно, хочу быть последователем, дабы приумножить то лучшее, что сделано в области. Проложу максимум усилий, знаний, опыта, чтобы действительно те тенденции положительные дать еще более динамичное развитие и иметь максимально положительный результат. Депутаты мясцовых саветаў падводзяць вынікі работы органаў улады і завяршаюць работу над бюджэтамі. Асноўная ўвага сацыяльнай сферы. Ад яе залежыць якасць жыцця грамадзян. Депутаты Віцебскага абласнога і гарадскога савета ў бюджэты ўжо зацвердзілі. Расходы на сацыяльную сферу скрачацца не будуць. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. У няпростых эканамічных умовах даводзілася сёлета працаваць прамысловаму комплексу горада. Тым не менш, па выніках бягучага года аб'ёмы вытворчасці па прагнозах дасягнуць 140%. Каля 1 трыльёна рублёў укладзена ў тэхнічнае перааснашэнне прадпрыемстваў і стварэнне новых вытворчасцяў. Узяты курс на мадэрнізацыю будзе прадоўжаны і ў бягучым годзе, з тым, каб давесці долю інавацыйнай прадукцыі да 22%. Инновации, повторюсь, направление стратегическое. И надо признать, что реальный сектор экономики города здесь пока не дорабатывает. Хотя и располагает сегодня значительным интеллектуальным потенциалом высших учебных заведений, которые необходимо привлечь совместно с конструкторскими подразделениями предприятий эффективной работе над новыми разработками и новыми проектами. Тым не менш, сітуацыю ў рэальным сектары эканомікі нельга назваць стабільнай, паколькі павялічваецца колькасць суб'ектаў гаспадарання, якія працуюць неэфектыўна. З 80 амаль палова маюць рэнтабельнасць продажу ніжэй за сярэдні паказчык. Страты складаюць 270 мільярдаў рублёў. У выніку бюджэт горада недаатрымаў больш за 10 мільярдаў падатковых паступленняў. Таму ў 2015 годзе перад прамысловым комплексам стаіць няпростая задача – забяспечыць прырост аб'ёмаў вытворчасці на ўзроўні 110%. Бо менавіта ад работы народна-гаспадарчага комплексу будзе залежаць выкананне бюджэту ў 2015 годзе, які абяцае быць вельмі напружаным. Бюджет города на следующий год планируется чуть больше 2,6 триллионов рублей по расходам и по доходам. Он у нас сформирован без дефицита, но для обеспечения всей социально важной
составляющие по расходам городского бюджета. Естественно, над доходами надо работать всем. Доходы приняты напряженные по всем доходным источникам, как и по подоходному налогу. Он зависит, поступление его в город, от роста заработной платы, естественно, в городе, во всех отраслях экономики, бюджетной сферы, как я подчеркнула, что рост заработной платы планируется как бы на 17-20%. Расходы городского бюджета будут оптимизованы, але социальная сфера по-далейшаму будет приоритетом. На яе накіроўваецца 65% сродкаў. Гэта дазволіць завяршыць будаўніцтва сацыяльна значных аб'ектаў, школы і дзіцячага садка ў мікрараёне Білева-2, правесці рэканструкцыю лячэбнага корпусу цэнтральнай гарадской клінічнай бальніцы. Все статьи расходов социально значимые на содержание бюджетной сферы, также жилищно-коммунальное хозяйство, субсидирование транспорта, субсидирование. Эти статьи расходов, они как бы неприкосновенные, они должны полностью, как мы планируем, полностью должны направлены. Ни в коем случае они не должны быть направлены на уменьшение, а наоборот на увеличение. А для этого нужны доходы. Пры гэтым пастаўлена задача па максімальным напаўненні доходнай часткі бюджэту з тым, каб забяспечыць бездэфіцытнасць яго выканання. Інна Кірыенкова, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Адзін з асноўных накірункаў бюджэтнага фінансавання – ахова здароўя, палепшыць дэмаграфічную сітуацыю, забяспечыць перавышэнне нараджальнасці над смяротнасцю. Гэта першасная задача, якую будуць вырашаць медыкі ў 2015-м. Пра гэта ішла гаворкай падчас выніковай калегіі ўпраўлення аховы здароўя аблвыканкама. Для лячэння і дыягностыкі сардэчна-сасудзістых захворванняў, ад якіх пакутае ўсё больш пацыентаў, актыўна прымяняюцца навейшыя тэхналогіі, выкарыстоўваецца сучаснае абсталяванне. І гэтая работа па ўмацаванні матэрыяльна-тэхнічнай базы медыцынскіх устаноў працягнецца ў 2015 годзе. Те технологии, которые в настоящий момент мы обладаем, это ангиограф, который прибыл в Витебскую областную больницу и будет установлен. Мы его должны завершить установку к концу этого месяца. Позволят нам значительно уменьшить риски развития как самого инфаркта миокарда, так и тех последствий, грозных осложнений, которые могут случиться с нашими пациентами. Второй момент. Мы должны предусмотреть в следующем году установку ангиографического комплекса в кардиологическом диспансере в городе Новополоцке, достроить больницу в городе Орше для того, чтобы там тоже разместить ангиографический комплекс. Прыярытэтным накірункам будзе паляпшэнне якасці рэабілітацыйных паслуг пацыентам пасля правядзення хірургічных умяшальніцтваў, з тым, каб запаволіць працэс выхаду на першасную інваліднасць і забяспечыць поўнае выздараўленне. З 2015 года такія паслугі будзе аказваць і Віцебскі абласны дыспансер спартыўнай медыцыны, дзе пацыенты будуць праходзіць рэабілітацыю да і пасля аперацыі. Віцебскі абласны дыягнастычны цэнтр адкрыў аддзяленне медыцынскай рэабілітацыі. Яно разлічана на поўны комплекс аказання медыцынскай дапамогі пацыентам з захворваннямі неўралагічнага профілю і размясцілася на тэрыторыі базы адпачынку Крупеніна. Гэтая падзея, як і шэраг іншых, прымеркаваная да 20гадовага юбілею дыягнастычнага цэнтра. Падрабязнасці Святланы Макаевай. Гэта 13-е па ліку аддзяленне, якое ўваходзіць у структуру абласнога дыягнастычнага цэнтра. Яно разлічано на 60 месцаў для пацыентаў і яшчэ 21 месца гасцінічнага тыпу. Да паслуг утульныя пакоі і поўны комплекс рэабілітацыйнай дапамогі. Фізіотэрапеўтычныя працэдуры, вода, гразелячэнне, масаж падводны, механічны, іголкаўколванне, герудатэрапія. Прадастаўляецца 4-разовае харчаванне. У штаце аддзялення высокопрофессийные специалисты. Всегда открытие нового какого-то объекта, и в первую очередь социального, всегда как-то так вот переламываешь лично через себя, через членов своей семьи. И вот здесь прошел, посмотрел, конечно, очень достойно. Есть и бюджетные номера на 5 коек, есть и люксы, которые мы видели сегодня, двухэтажные. Поэтому я думаю, что разным достаткам, будем так говорить, необходимо кому-то реабилитация, смогут посетить этот центр. Но личная оценка, я скажу так, это для себя еще раз хочу подчеркнуть, сам бы поехал бы сюда на реабилитацию, либо не поехал. Я бы сюда, конечно, поехал. База філіяла дыягнастычнага центра будзе ўмацоўвацца і надалей. Все новинки, которые только можно будет использовать, вот как механические какие-то средства, так физиотерапевтические средства. Естественно, что-то будет использоваться. Может быть, будем использовать лечение минеральными водами. Это все в перспективе. Как всегда, диагностический центр на месте не стоял и стоять не будет. Будем смотреть за новинками и будем делать все для развития дальнейшего. У перспектыве рэабілітацыйнага аддзялення стане установай санаторнага тыпу. Яно будзе адкрыта не толькі для беларускіх грамадзян, але і для замежных. Привлечение иностранных
капитала, валюты позволяет нам проводить и увеличение роста заработной платы, и направлять средства на укрепление материально-технической базы. Віцебскі абласны дыягнастычны цэнтр прызнаны вядучай установай у краіне па ўкараненню новых методак, інавацыйных тэхналогій у лячэнні параксізмальных захворванняў дарослых і дзяцей. Гэта адзначалася падчас правядзення навукова-практычнай канферэнцыі, якая адбылася ў шэрагу юбілейных падзей. Создание центра этого создало толчок для того, чтобы в Республике Беларусь стала создаваться служба по пароксизмальным состояниям. Поэтому я надеюсь, что сегодняшняя конференция пройдет очень продуктивно и будет иметь достаточно большой выход именно в практическом здравоохранении. Супрацоўнікі дыягнастычнага цэнтру пастаянна імкненні да прагрэсу у рэалізацыі сваіх ідэй і ажыццяўлення новых праектаў. Диагностический центр на сегодняшний момент выполняет все виды диагностики, используя дорогостоящее, высокоэффективное оборудование, лечение и оказывает ту помощь, которая раньше оказывалась на стационарном этапе. Поэтому диагностический центр выполняет очень важную роль и по экономии ресурсов, и по качеству оказания медицинской помощи. Падчас святкавання супрацоўнікаў дыягнастычнага цэнтра ушаноўвалі шматлікія госці. Быў зачытаны віншавальны адрас ад кіраўніка вобласці, доктара медыцынскіх навук Александра Косінца. Шматгранная дзейнасць калектыву прызнана на ўсіх узроўнях. Наперадзе новыя здзяйсненні, накіраваныя на служэнне здароўя чалавека. Светлана Макаева, Сергей Котов, навіны Віцебск. Стварэнне зручнай і цывілізаванай сеткі прыдарожнага сэрвісу – адна з галоўных задач рэгіянальнай праграмы па развіцці турызму і транзітных перавозак 500. Як развіваюць сэрвіс пры дарозе ў Міёрскім раёне, даведалася наша здымачная група. Чыстае паветра, прыгожыя мясціны і гасцінныя людзі. Але ўсяго гэтага могуць і не заўважыць аўтамабілісты, калі на хуткасці праімчаць міма. У раёне паспяхова працуюць 37 аграэкасядзіб, а вось аб'ектаў прыдарожнага сэрвісу пакуль яўна недастаткова. На территории района работает 2 автозаправочных станции, это принадлежащие Белнефтехиму нашему, мини-кафе, которое принадлежит нашему райпотребсоюзу, деревне Перебродье. Кафе «Прыазёрнае» Міёрскага спажывецкага таварыства ў вёсцы Перабродзе працуе ўжо 4 гады. За гэты час з'явіліся і свая кліентура сярод вадзіцеляў, і для мясцовых жыхароў кафе стало месцам правядзення сямейных святаў. Очень много посещающих рыбаков в наше заведение, особенно в зимний период, период, когда открыта рыбная ловля, поскольку здесь озера, много рыбаков. Очень много посетителей в летний период, поскольку здесь пляж, зона отдыха как. Вот проезжие иногда заезжают, даже не иногда, а частенько заезжают фуры. Наведвальнікаў прывабліваюць усмешкай і фірменнымі стравамі. У нас пользуется спросом кухня «Чайки» и кухня молодежного кафе. В частности, беляши, чебуреки. Проездом полоцкие посетители, если люди из Полоцка, они берут даже оптом, заказывают по много. У бліжэйшыя дні ў Міёрскім раёне адкрыецца яшчэ адзін аб'ект прыдарожнага сэрвісу. Размешчаны ён на мяжы з Полоцкім раёнам. Яго гаспадар, Эдуард Цярэшка, ужо мае аграэкасядзібу, таму як сустракаць гасцей добра ведае. Сваё жаданне пабудаваць утульны домік пры дарозе ён тлумачыць так. Понимаете, чем это привлекает? Потому что на расстоянии, когда часто катался по дороге Москва, Минск или Витебск, Браслов, приезжаешь, очень мало в данный момент, где можно человеку остановиться, отдохнуть, немножко выпить кружечку чая, кофе. Прадпрымальнік не разлічвае на хуткія і вялікія грошы. Галоўным для сябе ён лічыць пакінуць добрую памяць народнай зямлі. Радость в том заключается не в деньгах, а радость в том, что заключается люди, что у меня это есть, и я могу предоставить людям отдых, нормальный отдых, понимаете? Они вспомнят хорошим словом. У раёне будуецца яшчэ адзін аб'ект прыдарожнага сэрвісу, увядзенне якога дасць магчымасць адпачыць у дарозе тым, хто накіроўваецца з Полацка ў Верхнядзвінскі Браслаў праз Міёршчыну. Любоў Дзядзюра, Леонид Табола, навіны Міёрскі раён. Гандлёвы цэнтр з шырокім асартыментам харчовых і прамысловых тавараў з'явіўся ў Віцебскім мікрараёне Цірасполь. Адкрытае акцыянернае таварыства «Веста» завяршыла рэканструкцыю магазина па вуліцы Ленінградскай. Разам з першымі пакупнікамі яго змагла ацаніць і наша здымачная група.
Вось так магазин номер 85 по вулицы Ленинградской выглядаў крыху больш за год таму. Зусім невялікі па плошчы, усяго 296 квадратных метраў. Ён працаваў тут много гадоў, і неабходнасць мадэрнізацыі наспела даўно. Тым больш жыхары далёка не самага цэнтральнага мікрараёна Тирасполь дагэтуль не былі спешчаны багатым выбарам гандлёвых аб'ектаў. А вось такім магазин стаў цяпер. Сапраўдны гандлёвы цэнтр. Яго плошчы павялічыліся амаль у 5 разоў. В результате реконструкции мы сегодня имеем магазин общей площадью 1537 метров, а была у нас общая площадь 300 метров, торговой было 181 квадратный метр, сейчас стало 850 квадратных метров, почти 5 раз увеличение. Новый гандлёвы центр Веста мае две асобныя залы з харчовымі і прамысловымі таварамі. Акрамя таго, тут размясціўся кафетэрый на 20 месцаў. Дадаткова прадугледжаны месцы для здачы ў арэнду. Пакупнікоў, безумоўна, парадуе тое, што тут жа пры магазине працуе кулінарны цэх, а гэта значыць, што Веста, як і заўсёды, парадуе свежай выпечкай, паўфабрыкатамі, разнастайнымі салатамі. Адразу ж пасля афіцыйнай цырымоніі адкрыцця жыхары мікрараёна Тирасполь літаральна атакавалі новы магазин. Тут у прамым сэнсе слова яблыку недзе было упасці, і адразу ж з'явіліся першыя адзнакі новага гандлёвага цэнтра. Большой магазин, он бы как бы в этом районе нужен, просто необходим как магазин у нас. Хороший, большой, качественный, красивый магазин, очень довольны. Раньше много чего тут не было, тут маленький магазин, одна полоса была. Касс, ничего, это как бы пробиться невозможно было. А сейчас поменьше станет, это ажиотаж сейчас большой. Поменьше станет, хорошо будет, удобно. Кіраўніцтва адкрытага акцыянернага таварыства «Веста» спадзяецца і надалей атрымліваць ад сваіх пакупнікоў такія ж станоўчыя водгукі. Новы гандлёвы цэнтр на вуліцы Ленинградской працуе з 8 до 22 гадзін, без выхадных. Тут прадугледжаныя ўсе тыя ж акцыі і скідкі, што і ў другіх магазинах гандлёвай сеці «Веста». Вольга Шмаргун, Сергей Котаў, навіны, Віцебск. Павышаны попыт на бытавую тэхніку назіраўся напярэдадні Новага года. Гэта прывяло да збяднення асартыменту тавараў. Некаторыя крамы наогул спынілі сваю работу. У мэтах выканання патрабавання указа прэзідэнта аб дадатковых мерах па абароне правоў спажыўцоў супрацоўнікі ўправлення гандлю Віцебскага гарвыканкама правялі маніторынг сітуацыі з цэнамі і асартыментам тавараў. У выніку праверкі на 18 аб'ектах з 216 былі выяўлены факты невыканання асартыментнага пераліку і парушэння рэжыму работы. На суб'екты гаспадарання, якія дапусцілі парушэнне, складзены пратаколы аб адміністрацыйнай адказнасці. Фактаў завышэння цэн выяўлена не было. 20 декабря у нас произошло активизация покупательского спроса, всплеск. Если вот в первых числах у нас была реализована 1 единица в день, реализовывалась холодильников, то 20 числа незначительный всплеск появился, но в 21 числа как-то вот уже покупательский спрос стабилизировался, и такого вот большого всплеска уже не чувствуется. Покупатели, как бы спокойно, они видят, что в торговом зале представлен широкий ассортимент товаров, ценовой фактор не меняется, и мы ждем и готовы покупателям представить широкий ассортимент. Праверкі магазинаў працягваюцца, асаблівая ўвага звяртаецца на выкананне аб'ектамі гандлю патрабаванняў заканадаўства аб цэнаўтварэнні. Тым часам абласныя ўлады плануюць больш дбайна займацца расстаноўкай, падрыхтоўкай і вучобай кіруючых работнікаў. У многім менавіта ад асабістых якасцяў кіраўнікоў залежыць паспяховая работа прадпрыемстваў, арганізацый і ведамстваў, адзначыў губернатар Віцебскай вобласці, адказваючы на пытанне журналістаў пра дэкрэт нумар 5 прэзідэнта Беларусі. Дакумент узмацняе патрабаванні да кіруючых кадраў і работнікаў. Александр Косінец назваў яго своечасовым, значымым і накіраваным на паляпшэнне працоўнай і тэхналагічнай дысцыпліны. Вы видите сами, сколько у нас изъянов бывает и в строительной индустрии, и в промышленности, длительные технологические перерывы, некачественно выпущенная продукция. В конечном итоге сетуют на высокие прогнозные показатели, которые доводятся, а на самом деле их легко можно выполнить при соответствующей дисциплине. Дисциплина – мать победы. Вот к чему призывает этот документ. И в результате подходов, которые там отражены, можно будет добиться очень высоких результатов и в экономии ресурсов, и в конечном итоге достижения главного качества жизни людей, повышения заработной платы.
Адначасова з павышэннем адказнасці кіруючых работнікаў дэкрэт прэзідэнта прадугледжвае надзяленне іх дадатковымі правамі. Дакумент распаўсюджваецца на супрацоўнікаў і кіраўнікоў як дзяржаўных, так і прыватных прадпрыемстваў і арганізацый і ўступае ў сілу 1 студзеня 2015 года. Самы час азірнуцца назад і падвесці вынікі знакавым падзеям, якія адбыліся за гэты перыяд у эканоміцы, сацыяльнай і культурнай сферах Прыдзівінскага краю. Пра самыя важныя моманты ў жыцці рэгіёна, сведкай якіх была наш карэспандэнт Святлана Макаева ў наступным матэрыяле. На працягу бягучага года мне пашчасціла асвятляць шэраг важных падзей, якія тычыліся эканамічнага развіцця прамысловага комплексу, уводу новых аб'ектаў, дзейнасць якіх накіравана на павышэнне якасці жыцця жыхароў Віцебшчыны. У верасні бягучага года сваю першую імпартазамяшчальную прадукцыю выпусціла прадпрыемства камунальнай уласнасці «Салодкая краіна». На сёння з канвера сышло ўжо больш за 100 тонн бісквітных ласункаў, якія прыйшліся даспадобы пакупнікам не толькі нашай вобласці, але і іншых рэгіёнаў рэспублікі. Цікавасць да бісквітнай прадукцыі праяўляюць і ў Расіі. Жаданай падзеяй года стала адкрыццё ў мікрараёне медцэнтр ясляў дзіцячага садка. На будаўніцтва аб'екта былі выдзелены 46 мільярдаў рублёў з абласнога бюджэту. Дзіцячая краіна адпавядае ўсім патрабаванням сваіх маленькіх гаспадароў і іх гарманічнае развіццё. Пасля маштабнай рэканструкцыі ў лістападзе адкрыўся тэрапеўтычны корпус Віцебскай гарадской клінічнай бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі. Тут размясцілася неўралагічнае аддзяленне з палатамі інтэнсіўнай тэрапіі, тэрапеўтычная, отарыналарынгалогія, кожная на 50 ложкаў, аддзяленне рэанімацыі на 12 ложкаў, кабінеты фізіотэрапіі, УЗІ, ЛФК. Сёлета значныя крокі ў паляпшэнні ўмоў для сваіх работнікаў зрабіла Віцебскае аддзяленне беларускай чыгункі. У полацкім вагонным дэпо завершаны 3-й пускавы комплекс маштабнай рэканструкцыі, які ўключае ўвод механічнага цэха з рамонтнай пляцоўкай, бытавыя пакоі і прасторную сталоўку на 70 месцаў. Уведзены ў эксплуатацыю бытавы корпус станцыі Віцебск. Ён пабудаваны за кошт уласных сродкаў аддзялення. Створаны камфортныя ўмовы для чыгуначнікаў, якія працуюць у кругласутачным рэжыме. Тут адкрыты і вучэбна-практычныя класы і палігон. Значны ўклад у развіццё прыдарожнага сервісу уносіць прадпрыемства «Беларуснафта», «Віцебскаблнафтапрадукт». На працягу года на тэрыторыі вобласці уводзяцца адна за адной шматпалёныя АЗС з поўным комплексам паслуг. Наперадзе новыя аб'екты. Бягучы год стаў юбілейным для вядучых вышэйшых вучэбных устаноў краіны, 80-годдзе адзначыў Віцебскі медуніверсітэт і 90-годдзе Віцебская акадэмія ветэрынарнай медыцыны. Сёлета адзначалася 25-годдзе архіерэйскага служэння архіепіскапа Віцебскага і Аршанскага Дзімітрыя. Калі ён узначаліў Віцебскую епархію, тут дзейнічала толькі адна казанская царква. За гады яго служэння створаны 187 прыходаў са 143 храмамі. 2014 год стаў юбілейным для некаторых доўга жыхароў вобласці. Сярод іх і 100гадовая Лідзія Пятроўна Гогалева. На долю людзей гэтага пакалення выпала немала іспытаў, але радавацца жыцці дапамагалі невычэрпны аптымізм, жаданне пераадолець любыя жаданні і дружная сям'я. Год адыходзячы быў багаты на падзеі, усяго не пералічыць у адным матэрыяле, але можна ганарыцца, што гэта адбылося на нашай зямлі. Святлана Макаева, навіны, Віцебская вобласць. Пасля глобальнай рэканструкцыі адкрыўся офіс управлення следчага камітэта Беларусі па Віцебскай вобласці. Тут размясціліся апарат управлення, гарадскі і раённыя аддзелы. Для эфектыўнай дзейнасці следчых створаны ўсе неабходныя ўмовы. У гэтым упэўнілася наша здымачная група. Тайну следства журналістам не раскрылі, а вось у спецыяльны пакой для апазнання зазірнуць дазволілі. Першапачаткова ва ўладаў былі абсалютна іншыя планы на гэты шматпавярховы будынак на Маскоўскім праспекце. Аднак у 2012-м яго вырашылі перадаць новаму на той момант ведомству следчаму камітэту. Пабудова патрабавала не проста рамонту, а глобальнай рэканструкцыі. Аднак з пераездам следчыя вырашылі не марудзіць. І ўвесь гэты час суіснавалі з рамонтнымі работамі. Таму наваселле аказалася асабліва доўгачаканым. Падчас
Падчас кароткай экскурсіі з начыннем будынка знаёміць і губернатара вобласці, і старшыню следчага камітэта Беларусі, і журналістаў. На некалькіх паверхах размясціліся апарат управлення, гарадскі і раённы аддзелы следчага камітэта. В очень плохих условиях находились следователи, ведя свои функциональные обязанности. Поэтому, выделив вот это здание и проведя в нем реконструкцию на 40 миллиардов рублей, государство сделало все необходимое для качественной работы Следственного комитета по Витебской области. Здесь сосредоточено и управление, и городское, и районное следственное подразделение. Дзяжурныя часці ўсе 300 кабінетаў абсталяваныя па апошнім слове тэхнікі, камп'ютарызаваныя і аб'яднаныя ў адзіную лакальную сетку. Увагу гасцей прыцягваюць нават дробязі. Вось мэбля, напрыклад, уся прыдзвінскай вытворчасці. Вокны і дзверы таксама Made in Беларусь. Але галоўнае, для эфектыўнай работы следчых створаны ўсе неабходныя умовы. Тут абсталяваны унікальны пакой для правядзення следчых дзеянняў і крыміналістычны палігон для навучання маладых спецыялістаў. Гэта не кажучы пра канферэнц-залу, месцы для адпачынку і нават уласнае кафе. Начальник управления не только демонстрирует новинки, але и рассказывая про выніки работы. Основная задача, когда создавался Следственный комитет, была именно законность привлечения лиц к уголовной ответственности. На сегодняшний день этот показатель, ну если можно говорить о показателе, вообще, конечно, это можно говорить о браке, снизился в 13 раз. Каждый этот случай оценивается. Очень много уделяется внимания оперативности расследования. В срок до месяца расследовано 40,7% дел, 78% замещается ущерба по уголовным делам. Плануецца, што на базе управлення следчага камітэта па Віцебскай вобласці цяпер будуць праходзіць стажыроўку студэнты юрыдычнага факультэта ВДУ імя Машэрава. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Міністэрства ўнутраных спраў падтрымлівае стварэнне ў садаводчых таварыствах уласных ахоўных службаў. Аб гэтым расказаў першы намеснік міністра ўнутраных спраў Валянцін Міхневіч, які прыняў удзел у калегіі ўправлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама. Галоўным пытаннем, якое было вынесена на абмеркаванне калегіі, стала прафілактыка крадзяжоў з прыватнага жылля. Гэты від злачынства займае ад 30 до 35% у агульнай колькасці крадзяжоў. Пераважаюць яны ў сельскай мясцовасці, да якой адносяцца і дачныя масівы. Адзін з прадметаў размовы, якія меры павінны прадпрымацца ў зімовы перыяд, каб спрацаваць на апярэджанне і затрыманне дачных злодзеяў. Таксама было падкрэслена, што ў барацьбе з усімі відамі крадзяжоў важней за ўсё прымусіць людзей зразумець першаснасць асабістай адказнасці за захаванасць маёмасці. Наверное, очень неправильно, когда люди покупают дорогую машину, а экономят на самой простой дешевой сигнализации. Да? Потом этот средство передвижения, оно просто пропадает. И, конечно, для человека это серьезная проблема. И, кроме того, человек ощущает определенный стресс, поскольку стал жертвой преступления. Так вот, обязанность человека в том числе принять самостоятельные меры для того, чтобы обеспечить свою сохранность. Вторая сторона вопроса. Мы должны дойти, мы, другие субъекты хозяйства, дойти, достучаться. Преобладают в большей части, конечно, кражи в сельской местности. Но в сельской мы относим и дачные массивы. А у нас дачи, как правило, составляют 25% от всех краж. Вот поэтому люди уходят осенью, как правило, оставляют уже свои дачные массивы, весной приезжают после того, когда сошел первый снег, и уже обнаружат факты краж. Мы сегодня настаиваем на том, и это уже не первый год, для того, чтобы какие-то формы охраны были. Во многих это есть. То есть люди дополнительно какие-то платы вносят и содержат собственную службу из числа тех лиц, которые проживают на тех же дачных массивах. И эта форма тоже приносит положительный результат. Асобная ўвага сёння надаецца крадзяжам і махлярству ў кіберпрасторы. Па выніках 11 месяцаў 2014-го іх выяўлена каля 2000. У сетцы распаўсюджваюцца розныя віды злачынстваў на новым тэхнічным узроўні. Большасць з іх здзяйсняюцца з-за наіўнасці саміх пацярпелых. Галоўная ёлка прыдзвення сабрала ў канцэртнай зале Віцебск каля 1000 школьнікаў, выдатнікаў вучобы, пераможцаў алімпіяд, творчых конкурсаў, спартыўных спаборніцтваў, дзяцей-інвалідаў, дзяцей са шматдзетных і малазабяспечаных сем'яў, дзяцей-сірот, навучэнцаў кадэцкіх вучылішчаў з усіх раёнаў вобласці. Сёлета для гасцей абласной ёлкі супрацоўнікі Цэнтра культуры Віцебск падрыхтавалі інтэрактыўны навагодні мюзікл «Нязнайка прыгоды». На свяце пабывала Юлія Устінова. Няхай зіма пакуль не радуе казачным надвор'ем, аднак як толькі ўваходзіш у канцэртную залу Віцебск, адразу апынаешся ў святочнай, незвычайнай атмасферы.
Свято пачынаецца ў фае. Тут задзейнічаны кожны куток. Паўсюль музыка, танцы, спевы, яркія касцюмы, мішура, шчаслівыя дзіцячыя усмешкі. Арганізавана выстава дзіцячай дэкаратыўна-прыкладной творчасці «Калядная зорка». Дарэчы, тут жа можна навучыцца сваімі рукамі рабіць мілыя сувеніры да свята. Працуе творчая майстэрня Дзеда Мароза. Безумоўна, у праграме традыцыйныя карагоды, гульнявыя і конкурсныя праграмы. Працуе фотазона, дзе кожны жадаючы зможа сфотаграфавацца з Дзедам Марозам, Снягуркай ці іншымі казачнымі персанажамі. Забавы на розны густ. Мне нравится выставка, мне нравится выступление. Я люблю Новый год за подарки, за то, что мы собираемся все вместе. Здесь очень весело, здесь много конкурсов, можно смотреть все. Это самый хороший праздник. Ну, конечно же, день рождения лучше, но Новый год, он самый хороший. Можно сделать самим поделки, играть в разные игры. Но я Новый год люблю, потому что подарки. Мы отмечаем такой большой праздник, там фейерверки пускаем. Традыцыйна гасцей галоўнай ёлкі са сцэны павіншаваў старшыня Віцебскага аблвыканкама. Александр Косінец выказаў дзецям падзяку за выдатную вучобу і актыўны ўдзел у грамадскім жыцці. На ліку навучэнцаў Віцебшчыны больш за 90 перамог у рэспубліканскіх і міжнародных алімпіядах, 3 медалі ў алімпіядзе саюзнай дзяржавы, 38 у спаборніцтвах міжнароднага ўзроўню, 117 дзяцей лаўрэаты спецыяльнага фонду прэзідэнта па падтрымцы адораных дзяцей. Новый год мы всегда ждем с нетерпением, с ожиданием, чтобы сказка стала реальностью. Так вот, пусть любая сказка, любая ваша мечта сбудется в 2015 году. Пусть ждет вас радость, пусть будет успех. Счастья вам, здоровья, мира, мои юные дорогие друзья. С наступающим новым 2015 годом! Для гостей галоўнай ёлкі сёлета падрыхтаваны інтэрактыўны навагодні мюзікл пра прыгоды Нязнайкі. У пошуках каляднай зоркі Нязнайка разам са сваімі сябрамі і гледачамі адпраўляецца ў займальнае падарожжа, падчас якога наведвае шмат незвычайных планет, знаёміцца з іх казачнымі жыхарамі і вяртае Новы год у кветкавы горад. Вясёлае інтэрактыўнае шоу з песнямі, танцамі і гульнямі падарыла навагодні настрой не толькі дзятве, а і дарослым удзельнікам свята. И, конечно, и мы все взрослые ждем чудес, ждем чего-то такого необыкновенного. Вообще все взрослые, как и дети, они верят в чудеса и ждут, наверное, исполнения всех своих самых заветных желаний. Што ж, няхай у наступаючым годзе збудуцца ўсе маленькія і вялікія добрыя пажаданні. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны Віцебск. Дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» працягвае крочыць па краіне. Прадстаўнікі розных прафесій, банкіры, прадпрымальнікі, спартсмены прыходзяць у госці да дзяцей з падарункамі і добрым настроем. Амаль 2 дзесяткі гадоў нацыянальны дабрачынны марафон праводзіцца пад патранатам прэзідэнта краіны і паспеў стаць сур'ёзнай сацыяльнай з'явай. Выхаванцаў Бягомельскай школы-інтэрната Докшыцкага раёна па традыцыі напярэдадні навагодніх святаў наведаў старшыня палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Уладзімір Андрейчанка. 11-гадовы Серафім ведае, што загадае ў чароўную навагоднюю ноч. У хлопчыка 2 просьбы да Деда Мороза. Я бы хотела от Деда Мороза получить на пульте направления машинку с подзарядкой. Кроме машинки, какая у тебя есть мечта заветная? Уехать отсюда, домой. И все. Як бы ні стараліся педагогі ахінуць клопатам, дабрынёй і пяшчотай, кожны з гэтых хлопчыкаў і дзяўчат хоча да сваіх, адзіных, родных, да таты і мамы. Они ждут своих родителей, они ждут тех, кто приезжает, они очень любят гостей. Они открыты по своей сути, эти дети, и очень доброжелательные. Поэтому в канун Нового года вот для них сегодня это большой праздник. Вот это представление, вот эти гости. Они это ощущают особенно остро и ждут вот этой вот доброты и внимания. Да свята дзеці падрыхтавалі музычны навагодні спектакль. Ужо некалькі гадоў запар у госці да выхаванцаў Бягомельскай школы-інтэрната прыязджае старшыня палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Уладзімір Андрейчанка. Зараз тут пражывае 121 выхаванец, 39 з іх дзеці з абмежаванымі магчымасцямі. Гэта хлопчыкі і дзяўчынкі, якія так ці іначай не па сваёй волі трапілі ў цяжкую жыццёвую сітуацыю. Задача дарослых – зрабіць усё магчымае для таго, каб гэтыя дзеці не страцілі веру ў людзей і дабрыню, каб яны адчувалі, што некаму патрэбнае, падкрэсліў Уладзімір Андрейчанка. И забота о детях – это один из принципов политики государства, которую проводит президент, которую проводит правительство, парламент. И по этому вопросу у нас очень многое делается.
И приятно на сегодняшний день сказать, что с 2006 года у нас на 60% уменьшилось количество родителей, которые лишаются родительских прав. У нас в последние годы значительно уменьшилось количество таких вспомогательных школ-интернатов. Дзеці атрымалі салодкія падарункі, мячы, тэлевізор, дыван і пыласос. Зрэшты, усім, што неабходна для камфортнага жыцця дзяцей, школа-інтэрнат забяспечана. Ёсць нават свая міні-ферма, швачная і сталярная майстэрні. Больше всего нуждаются наши дети, конечно, в общении. Поэтому всех, кто желает, кто может, пожалуйста, приезжайте к нам в школу, пишите, звоните. Есть такая форма, как патронат, как семья выходного дня. Поэтому мы будем рады, если наших детей возьмет кто-то семью, кто-то заинтересуется судьбой этого ребенка и будет им помогать. Сяброў многа не бывае. Гэтыя хлопчыкі і дзяўчынкі заўсёды будуць рады увазе і новым знаёмствам. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны, Докшыцкі раён. Віцебскі зоопарк і журналісты таксама далучыліся да дабрачыннага марафону «Нашы дзеці», каб падарыць казку і цуда выхаванцам Багушэўскага дома-інтэрната для дзяцей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Што прывезлі госці з Віцебска, ведае Віктор Праліч. Першыя крокі да маштабнай акцыі пачаліся на парозе Віцебскага зоопарка. Дед Мароз і Снягурка, акрамя традыцыйных салодкіх пачастункаў, узялі з сабой любімцаў сотен наведвальнікаў заасада. Янадападобнага сабаку, папугая і тхара. Мы осуществили свою давнюю мечту. Мы хотели помочь детям. В этом году нам удалось, слава богу, это сделать, конечно, не без помощи телерадиокомпании «Витебск» и областного издания «Витебские вести». Большое им спасибо за оказанную помощь. Это не первый наша практика общения детей с животными. Я думаю, что положительные эмоции унесли как и дети, так и мы, безусловно. Жыць адной вялікай сям'ёй і разам сустракаць самае доўгачаканае свята для гэтых выхаванцаў – добрая традыцыя. Каля 2 дзясяткаў асаблівых дзяцей, нягледзячы на тое, што мы не першыя завіталі да іх у госці, радуюцца жывёлам, нібы тыя сышлі са старонак казачных кніг. Для каждых категорий мы делаем свое представление. Вот сегодня вы делали представление для особенно тяжело больных детей, которые редко можно вывести куда-то за пределы интерната, поэтому, когда к ним приезжают, когда с ними встречаются, для них это большой праздник. Дакрануцца да лясных сяброў мог кожны з выхаванцаў, але галоўнымі героямі свята сталі Дед Мароз со сваёй унучкой. Для них все-таки это была сказка, и они остались довольны. Дело, наверное, тут не только в конфетах, а и в том, что им уделили внимание. И действительно, они ко мне подходили, спрашивали, где живет Дед Мороз, волшебный ли у него посох, что этот посох умеет делать, кроме как зажечь елку. Марафон «Нашы дзеці» – гэта яшчэ адна магчымасць падарыць усмешку тым, хто ў гэтым мае патрэбу. І вялікіх грошай для гэтага не патрэбна. Трэба мець толькі вялікае сэрца. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны, Сененскі раён. У пераднавагоднія дні ў Полацкім і Віцебскім раёнах расчынілі дзверы рэзідэнцыі Деда Мороза. Святочныя прадстаўленні з казачнымі персанажамі штодзень ладзяцца для юных наведвальнікаў. Удзельнікамі яскравага відовішча толькі ў прыдзвінскай рэзідэнцыі стануць каля 3000 школьнікаў. На адным з такіх прадстаўленняў пабывалі і нашы карэспандэнты. Варта было толькі пераступіць парог, як адразу трапляеш у казку. Перад неўгомленнай дзякой паўсталі добра вядомыя персанажы Ямеля з чароўнай шчукай. З іх і пачалася гэтая навагодняя інтрыгуючая гісторыя. А сцэнарый праграмы падрыхтавалі настаўнікі школ Віцебскага раёна. Дарэчы, і ролю казачных герояў таксама выконвалі яны. Для некаторых гэта ўпершыню. В резиденции я первый раз. Так раньше в таких мероприятиях практически не участвовал никогда. Довольно легко. Роль не сильно сложная досталась, поэтому я думаю, справлюсь с этой ролью. И постараюсь напугать детей, как по сценарию. Мы настолько педагоги артистичные, мы к этому настолько приучены. Поэтому для нас это было вообще просто сказка, и еще второй раз. Первый раз репетиция, а второй раз само представление. Все было прекрасно. Вы знаете, вот мы отыграли первое представление, мы сели, отдыхали и говорили о том, что мы сами вернулись с детства. Разгадать мудрагелістыя загадкі Бабы-Ягі, паўдзельнічаць у конкурсе з катом-баюном, памерыцца сілаю з Кашчэем. Адным словам, нямала перашкод давялося пераадолець юным удзельнікам свята, каб дабрацца да развязкі гэтай забаўнай гісторыі і ўрэшце рэшт знайсці ўсе 6 ключоў ад скрыні з падарункамі, якую украла цуда-юда. А дапамаглі разгадаць тайну галоўныя героі гэтага чароўнага дзейства Дед Мороз і Снягурка. Ни испытание, ни беда
не разлучат нас уже никогда. Здравствуйте, девочки! Здравствуйте, мальчики! Рада я встретиться с вами на празднике. С елкой нарядной я вас поздравляю. Радости, счастья всем вам желаю. Радостная детва закружила у карагоде вокруг елки со своими любимыми героями. Песни, забавы, конкурсы и, конечно же, подарунки. Дело было в январе. Стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Побывают практически каждый учащихся нашего района, их где-то около 3000. Ну и очень активно записываются школьники города Витебска, и не только школьники, то есть наша резиденция пользуется большой популярностью. Сегодня я попала в какую-то чудо-сказку. На самом деле я еще никогда не видела, чтобы герои настолько были похожи и оптимистичны. Мне понравилось очень представление, как герои рассказывали свои выступления. Мне очень тут понравилось. Все герои играли хорошую роль, и у них идеально все получалось. Варто толькі поверить у цуды, и они обовязково отбудутся. Инна Кириенкова, Кирилл Кайсберг, Новины, Витебский район. Зімовую казку распачалі ў Віцебскім абласным метадычным цэнтры народнай творчасці. Тут можна не толькі пазнаёміцца са старажытным народным лялечным тэатрам, батлеечнымі канструкцыямі і лялькамі, але і паглядзець традыцыйныя і сучасныя батлеечныя прадстаўленні і нават прыняць удзел у гульнявых праграмах з казачнымі персанажамі. У зімовай казцы пабывала Юлія Устінова. Беларускі народны тэатр «Батлейка» зарадзіўся ў 16 стагоддзі. У прадстаўленнях, прымеркаваных да калядных святаў, паказваліся біблейскія сцэны. Становячыся здабыткам народнай культуры ў 17-18 стагоддзях, «Батлейка» звяртаецца да народна-камедыйных, светскіх па характары пастановак. Але да 19 стагоддзя ў рэпертуары «Батлейкі» пераважала рэлігійная тэматыка. З развіццём і станаўленнем прафесійнага тэатра ў Беларусі «Батлейка» саступіла папулярнасцю апошняму. Сохранившихся как таковых батлеек практически нет. Одна из наиболее старых – это Докшицкая батлейка. Даже по ней видно, по батлеечному ящику, что там немножечко, там дерево откололось, там неровности. Практически все это современные батлейки, только что сделанные, потому что мы возрождаем сегодня именно батлеечное искусство. Зараз гэты старажытны від мастацтва актыўна адраджаюць у дамах рамёстваў. В этом году мы насчитали, что у нас в области появилось 9 батлеек. Батлеек – это исконно, я бы сказала, белорусская культура. И нам очень отрадно сознавать то, что батлейки у нас развиваются. У выставе прымаюць удзел пераможцы і удзельнікі абласнога свята конкурсу аматарскіх лялечных тэатраў «Лялечны свет». Сёння ўжо ў 8 раённых цэнтрах ёсць свае батлейкі. 7 з іх прадстаўлены на выставе. Гэта традыцыйныя і сучасныя, створаныя рукамі народных майстроў і дзяцей, аднаярусныя і двух'ярусныя. З захапленнем займаюцца гэтай справай у Наваполацкім народным тэатры лялек «Капялюш». Асаблівая гордасць наваполацкіх батлейшчыкаў – полацкая батлейка з лялькамі-марыянеткамі. Амаль за 20 гадоў тут сабралі великую коллекцию лялек и змайстравали 7 батлеек под керівництвом Андрея Редикова. Хочется сделать реконструкцию Витебского жлоба. Это театр теней, это батлейка, которая вот этот регион охватывала. Вот это вот как бы действительно хочется сделать, потому что это интересно, но и этого нету. Пока мы только на картинке это видим. Магчыма, неўзабаве гэтая брэндавая для віцебшчыны батлейка зойме сваё пачэснае месца на наступных выставах. А сёлета ў зімовай казцы дзяцей чакаюць і гульнявыя праграмы з казачнымі персонажамі, і майстар-классы, і цікавыя спектаклі. Будут показаны 7 батлеечных спектаклей. 3 традиционных батлеечных спектакля – это «Царь Ирод». И 4 нетрадиционных, скажем так, спектакля. Шумилинская батлейка, детский коллектив покажет про Емелю сказку, вот, покажет сказку белорусскую народную. Чашникская батлейка, детский коллектив, покажет еще тоже не совсем традиционное народное представление, та же Докшицкая батлейка. Казачная атмасфера ў абласным метадычным цэнтры народнай творчасці будзе панаваць на працягу месяца. Юлія Устінова, Кирилл Кайсберг, Новины, Витебск. В Віцебскай цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Максіма Горкага споўнілася 95 гадоў. Летапісанне гісторыі кнігасховішча пачыналася з хаты чытальні, дома кнігі, а ў 1928 яна стала насіць імя знакамітага рускага літаратара. Сёння скарбніца ведаў з'яўляецца шматфункцыянальным культурна-асветніцкім цэнтрам Віцебска. Можно смело сказать, это современный информационно-культурный досуговый центр, потому что к услугам наших читателей не только богатые фонды на печатных носителях,
но и электронные издания, современные носители, электронный каталог, который очень быстро и оперативно дает информацию для читателей, много электронных книг. И, кроме того, здесь проходит очень много интересных встреч, презентаций, встреч с писателями, выставок, мастер-классов. Я еще маленькая девочка была, пришла, еще библиотека была на Ленина. И вот с того времени я все время хожу в библиотеку. Я очень много читаю, очень много. Я даже не представляю своей жизни без книги. Я предпочитаю не телевидение, а предпочитаю книгу. На сённяшні дзень кнігасховішча займае адну з галоўных ніш у бібліятэчнай сістэме горада. Яе фонд складае больш за 200 000 адзінак. Штодзень бібліятэку імя Горкага наведваюць каля 120 чытачоў. А цяпер да спартыўных падзей. У дружным калектыве «Юны дынамавец» папаўненне 55 выхаванцаў спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы алімпійскага рэзерву БФСТ «Дынама» пасля года упартых трэніровак і выступленняў на гарадскіх спаборніцтвах заслужылі права насіць гэтае званне. Якая змена падрастае ў беларускіх спартсменаў, ведае Сергей Мисурагин. Дынамаўскі рух у нашай краіне з'яўляецца адным з самых масавых. Калектывы «Юны дынамавец» створаны і актыўна дзейнічаюць ва ўсіх сілавых ведомствах. Яны рыхтуюць надзейную змену вядучым беларускім спартсменам. Віцебская дзюшар «Дынама» не выключэнне з правілаў. Тут развіваюць 8 відаў спорту і добиваюцца неблагіх вынікаў. У нас на данный момент около 300 юных динамовцев. Но сегодня мы будем чествовать 4 отделения, которые по своей спартакиаде, они как бы были признанными лучшими, и мы на основании этого будем принимать лучших из лучших юных динамовцев. Атрымаць званне «Юны дынамавец» – гэта як раней уступіць у акцябраты. Спартсмен прыходзіць у секцыю, на працягу года з ім працуюць вопытныя трэнеры і спецыялісты. Яны бачаць у школьніка зацікаўленасць, жаданне ўдасканальваць сваё майстэрства і даюць зялёнае святло для працягу спартыўнай кар'еры. Юныя дынамаўцы Яўген Яўневіч і Анастасія Дзямешчанка асэнсавана зрабілі свой выбар. Яны ўпэўнены, што заняткі кулявой стральбой абавязкова дапамогуць ім у жыцці, и выбор будущей профессии связывают с военной службой. Я хочу поступить в военное училище, мне пригодится пулевая стрельба, может еще потом пойду на борьбу. Это, конечно, пригодится и в жизни, может на охоте даже, пригодится в самообороне, если кто-то нападет в темном переулке. Я просто очень люблю заниматься спортом, и мне, когда сказали про юного динамовца, мне очень захотелось им стать. И мама сказала, что на этого надо быть спортсменом. Мы как бы решили пойти в полевую стрельбу, научиться стрелять, это поможет и в жизни, и в школе, если какие-нибудь будут соревнования. На гэты раз у дынамаўскі калектыў прынялі прадстаўнікоў 4 аддзяленняў: мастацкай гімнастыкі, лёгкай атлетыкі, веласпорту і кулявой стральбой. Разам з юнымі спартсменамі ўзнагароды атрымалі і ўжо заслужаныя трэнеры і атлеты, хто прыносіць славу беларускаму спорту на рэспубліканскай і міжнароднай арэны. Гэта самы яскравы прыклад пераемнасці пакаленняў і далейшага развіцця і ўмацавання дынамаўскай школы спорту. Сергей Мисурагин, Сергей Котов, навіны Віцебск. Сусветны трыумф прадстаўнікоў віцебскай школы батута, выхад футбольнага клуба «Віцебск» у вышэйшую лігу чэмпіянату Беларусі, рэспубліканская спартакіяда школьнікаў у абласным цэнтры, адкрыццё біятлоннай трасы ў гарадку і дабрачынная акцыя «Алімпійскае сэрца» для дзяцей-сірот. 2014 год прынёс балельшчыкам нашай вобласці шмат нагодаў ганарыцца сваімі атлетамі. Не абышлося і без хвілін расчаравання. Але галоўнае, што нашы спартсмены нікога не пакінулі абыякавымі. Якім запомніўся аматар спорту 2014 у матэрыяле Сергея Мисурагина. Першы дабрачынны хакейны матч, першы вопыт, эмоцыі і хваляванні. На пачатку года ў Віцебску прайшла сустрэча паміж камандай прафесіяналу і зборнай дружыны аматараў абласнога цэнтра. Уваходнымі білетамі на гэты паядынак сталі падарункі для выхаванцаў 2 дзіцячых дамоў. Гэта сустрэча стала завяршальным акордам маштабнай акцыі пад назвай «Алімпійскае сэрца», якая ахапіла ўсю Віцебскую вобласць. Потому что у жителей города Витебска очень большие, открытые и добрые сердца. На самом деле даже маленькие ребятишки несут подарки для того, чтобы принести светлую радость ребятам из детских домов. С трыумфом вярнуліся прадстаўнікі Віцебскай вобласці з чэмпіянату Еўропы па скачках на батуце і акрабатычнай дарожцы. У складзе нацыянальнай зборнай нашы землякі заваявалі 13 медалёў, у тым ліку 3 залатыя, 2 сярэбраныя і 8 бронзавых. Чэмпіёнамі Еўропы ў скачках на батуце сярод мужчын і жанчын сталі Уладзіслаў Ганчароў і Ганна
на гарчанок. Да гэтых поспехаў яны яшчэ дабавілі бронзу ў камандных спаборніцтвах. Узнагароду вышэйшага гатунку заваяваў і Артём Смірноў у сінхронных скачках. На ўрачыстым прыёме старшыня прадстаўніцтва нацыянальнага камітэта ў Віцебскай вобласці Владзімір Цярэнцеў падкрэсліў, што гэты вынік, прадэманстраваны на еўрапейскай арэне, з'яўляецца самым высокім дасягненнем нашых спартсменаў за апошнія 15 гадоў. А яшчэ Віцебск прымаў рэспубліканскую спартакіяду школьнікаў. 20 відаў спорту, 4 буйныя арэны Прадзівінскага краю. За 10 дзён вобласць прыняла 2000 удзельнікаў спартакіяды. На жаль, спаборніцтвы запомніліся дзвюма сумнымі падзеямі. Спартсмены Віцебскай вобласці выступілі нечакана слаба і занялі 6-е перадапошняе месца ў агульнакамандным заліку. А яшчэ прызёрам і пераможцам рэспубліканскіх стартаў не хапіла медалёў, якія замянілі граматамі. І гэта яўны пралік арганізатараў спартыўнага форуму. Команда, которая заняла 2-е, 3-е место, они 1 грамоту на всех получат. То есть ребенок даже приедет и будет рассказывать: мама, мы заняли 3-е место, но мне ничего не дали. Поверь мне, мама, на слово. Конечно, это не должно так быть, и дети не должны понимать то, что мы, взрослые, не смогли обеспечить тем, что, в общем-то, на соревнованиях необходимо. На працягу года на Віцебшчыне былі рэалізаваны шмат важных спартыўных праектаў. Пры падтрымцы гарадскога савета дэпутатаў у Віцебску урачыста адкрылася спецыялізаваная пляцоўка для стрыт-варкаўта ці вулічнай трэніроўкі. Размясцілася яна на стадыёне 23-й школы абласнога цэнтра. Плануецца, што 1 мая будучага года падобныя пляцоўкі з'явяцца ў Кастрычніцкім і чыгуначным раёнах Віцебска. А тым часам поўным ходам ішло будаўніцтва лыжаролернай трасы ў гарадку. Яе ўвялі ў строй падчас абласнога свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2014. Пазнаёміцца з новым аб'ектам і праінспектаваць яго на прадмет адпаведнасці міжнародным патрабаванням прыехаў прадстаўнік Міжнароднай федэрацыі біятлона, рэйс-дырэктар Кубкаў свету IBU Борот Нунар. Центр и трассы, как я сейчас видел это, в Европе не видно, 100% нет. И я думаю, что надо сказать людям, которые постарались в этом комплексе, которые строили это, которые планировали и, к концу концов, которые давали деньги за это. Огромное спасибо. А ў Віцебскім вучылішчы алімпійскага рэзерву сёлета трэніроўкі перасталі залежаць ад капрызу надвор'я. Тут заклалі першую ў горадзе кіламетровую трасу са штучнага снегу, якая не баіцца адлігі. Са спартыўнай базы раўбішчы, што пад Мінскам, нашы землякі атрымалі снегавыя пушкі і рэтрак. За кароткі тэрмін было зроблена дастаткова снегу, каб закласці сапраўдную зімовую трасу. Пытались когда-то что-то сделать, но ничего не получалось. И в этом году вот впервые за всю историю, что мы 2 декабря стали на снег. Заслуга руководства училища, что мы катаемся. А завершыць наш кароткі экскурс у гісторыю адыходзячага года адна з самых прыемных і доўгачаканых навін для аматараў спорту. Пасля 3-гадовага перапынку футбольны клуб Віцебск будзе выступаць у вышэйшай лізе чэмпіянату Беларусі. Гэта права падапечныя Сергея Вехцева заваявалі ў пераходных сустрэчах з Магілёўскім Дняпром. У першым паядынку, які праходзіў у Віцебску, нашы землякі абыгралі саперніка з лікам 2-0, а ў паўторным матчы была зафіксавана нічыя 1-1. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. Спартыўная палітра наступных некалькіх тыдняў не абяцае разнастайных падзей і стартаў, і тым не менш знайсці занятак па душы аматары спорту і прыхільнікі здаровага ладу жыцця абавязкова змогуць. У гэтым упэўнены наш спартыўны карэспандэнт Сергей Мисурагин. Прывітанне, Сергей, якую цікавую інфармацыю ты сёння падрыхтаваў для нашай тэлеаўдыторыі? Вітаю цябе, Вольга. Як гэта не сумна гучыць для аматараў спорту, але навагодні тыдзень ва ўсім свеце з'яўляецца часам адпачынку для пераважнай большасці спартыўных клубаў. Кубкі, чэмпіянаты і першынствы ўзнавяцца толькі пасля навагодніх святаў. Таму галоўнае, каб не падвяло надвор'е і падаравала нам сапраўдную зіму. Адсутнасць снежнага покрыву – гэта біч, які ўжо не першы год псуе настрой жыхарам Віцебскай вобласці. На навагоднія святы састаўлена насычаная спартыўна-забаўляльная праграма, якая пакуль знаходзіцца пад пагрозай зрыву. Калі ж надвор'е зменіцца, то смела прыходзьце на плошчу Перамогі ў Віцебску. Усе святочныя дні там будуць ладзіцца спартыўныя конкурсы і рухомыя гульні. У поўнай гатоўнасці прыняць аматараў актыўнага адпачынку знаходзіцца траса ў пойме ракі Вітьбы і комплекс культурна-масавага адпачынку імя Савецкай арміі.
Калі ж прага ўстаць на лыжы стане проста непераадольнай, адпраўляйцеся ў раён Лучосы. У Віцебскім вучылішчы алімпійскага рэзерву сёлета перасталі залежаць ад капрызу надвор'я. Тут заклалі першую ў горадзе трасу са штучнага снегу, якая не баіцца адлігі. Дапамагаюць у гэтым снегавыя пушкі і спецтэхніка, якую нашы землякі атрымалі з Мінска. А для аматараў экстрэмальнага адпачынку пад Віцебскам круглагадова дзейнічае спартыўна-турыстычны праект пад назвай «Вяроўка-штраса». На тэрыторыі лесапаркавай зоны створаны цэлы комплекс з прыстасаванняў, якія даюць магчымасць адарвацца ад зямлі на вышыню да 11 метраў. Калі ж вам цяжка адарвацца ад блакітнага экрана, то зараз мы нагадаем, якія відовішчныя спартыўныя падзеі чакаюць вас у наступным годзе. Футбольны клуб «Віцебск» будзе выступаць у вышэйшай лізе чэмпіянату Беларусі, а значыць, да нас прыедуць мацнейшыя клубы краіны. Фінальныя гульні чэмпіянатаў па хакеі, баскетболе і валейболе нікога не пакінуць абыякавымі. Баксёрскія турніры, памяці войну інтэрнацыяналістаў, заслужанага трэнера Беларусі Анатоля Колчана і на прызы алімпійскага чэмпіёна Вячеслава Яноўскага таксама знойдуць сваіх прыхільнікаў. Славянскія гульні па скачках на батуце, спаборніцтвы барцоў, акрабатаў і цяжкаатлетаў, відовішча на любы густ, якое абавязкова збярэ глядацкую аўдыторыю. І на гэтым, Вольга, у мяне ўсё. Дзякуй, Сергей. Святочны Віцебск не застанецца без спартыўных падзей. Раство і Новы год – час, калі цуды збываюцца. І ствараюць іх не толькі чараўнікі і не толькі ў казках. Дзякуючы рубрыцы «Надзея» у праграме «Вячэрні Віцебск», якая штовечар па буднях выходзіць у эфір на тэлеканале «Віцебск», 4-гадовая дзяўчынка, выхаванка Віцебскага дзіцячага дома, знайшла сваю новую сям'ю. Амаль калядную гісторыю працягне наш корэспандэнт. Сюжэт пра 4-гадовую волечку паказалі ў праграме «Вячэрні Віцебск» у пачатку лістапада. Ніякай інфармацыі пра складаны лёс і біялагічную сям'ю. Проста аповед пра маленькую дзяўчынку, якая жыве ў Віцебскім дзіцячым доме і ў сваіх добрых рознакаляровых снах бачыць маму і тату, якія абавязкова яе знойдуць, прыйдуць і забяруць дадому. Любит браться за все дела. Все, что видит, особенно новое. Очень любит музыкальные инструменты. Песни поет. Танцует тоже очень хорошо. Тоже очень любит трудиться девочка. Не прайшло і месяца, а дзяўчынку цяпер абдымае яе мама. Галіна з мужам жывуць у Мінскай вобласці. Сюжэт пра маленькую волечку яны ўбачылі ў інтэрнэце на сайце тэлерадыёкампаніі «Віцебск» і адразу зразумелі, гэта іх дзіця, роднае і доўгачаканае. Свае дочкі выраслі і раз'ехаліся, у вялікім доме стала пуста без дзіцячага смеху. Тады на сямейным савеце вырашылі сваю любоў і цеплыню яны могуць падарыць таму, хто больш за іншых мае ў гэтым патрэбу. Ребенок в доме как находка. Стало теплее, светлее? Да, намного. Намного, я вам хочу сказать, что... И кто боится этого, не надо бояться. Это детки, которые оставлены в детском доме, это очень тяжело. Во-первых, детки идут даже по развитию совсем другие. И когда их бывают детки в доме, в уюте, они совсем другие делаются. Іншай цяпер паціху становіцца і іх дачка. Яна стала больш гаварлівай, а з твару ўвесь час не зыходзіць усмешка. Калі волечка збірала рэчы і развітвалася з сяброўкамі з групы, увесь час паглядвала на маці, быццам бы баялася яе згубіць. Але гэтага не адбудзецца. Цяпер у дзяўчынкі ёсць сапраўдная сям'я. Тым часам сваіх бацькоў праз рубрыку «Надзея» шукаюць і іншыя выхаванцы Віцебскага дзіцячага дома. Наша телерадиокомпания часто поддерживает какие-то благотворительные акции. Вот рубрика «Надежда» – это такое продолжение наших добрых дел. В рубрике «Надежда» мы рассказываем о детках, которые ищут маму и папу, ищут свою семью. В нашей программе мы рассказали о 7 детках, о мальчиках и девочках. Кого-то из них можно усыновить, кого-то взять на патронатное воспитание. Но я думаю, что этих людей, которые вот смогут решиться на такой поступок, эти дети сделают по-настоящему счастливыми. Ольга Шмаргун, Сергей Котов, Кирилл Кайсберг. Новины. Витебск. И, конечно же, в эти праздничные дни мы не могли не пригласить в нашу студию главного новогоднего героя Деда Мороза. Здравствуйте, дедушка. Здравствуй, внученька. И вот это предновогоднее чудо, о котором мы только что узнали из сюжета, не ваших ли рук дело? Ведь волшебство зачастую происходит в канун Нового года. Ну что ты, внученька, это дело рук людских. Людей, которые добрые, неравнодушные, которым хочется сказать спасибо и которые умеют делать чудеса, точно так же, как и Дедушка Мороз. Они волшебники. Кстати, Дедушка Мороз, в этом случае произойти чуду помогли именно журналисты нашей телекомпании. Ну а наша программа «7 дней», она еще очень маленькая, ей всего 2 месяца. Пожелайте нам, пожалуйста, что-нибудь в 2015 году. Ой, ну совсем маленькие вы еще. Я желаю вам расти, я желаю вам мужать,
побольше хороших новостей. Ну, а я в лесу своем буду смотреть, как у вас это получается. Дедушка Мороз, и давайте пожелаем нашим телезрителям в 2015 году всяких благ. Ой, дорогие мои друзья, ну пускай этот год будет для вас удачным, пускай здоровье не подводит, пускай коза вас не бодает, не бойтесь ее, пускай все у вас будет хорошо. С Новым годом вас! Ну и, конечно же, только хороших новостей в ваш дом. Это была праздничная итоговая программа «7 дней». Встретимся ровно через неделю на телеканале «Витебск».